Лето приходить, как-то настрой адразу павялічваецца. Я распранаюся, такая, типа, цікава. Калі б я так выглядала, я б голай увогуле паўсюль хадзіла. Ты не можешь быть президенткой. Цікава, у меня тоже такие будут. Натюрлих is good. Я бы не вышла на працу ў гэтым месяце. Это такі вось шок. А ў ёсць смочкі бачныя, фу-фу-фу, Факін цягліцы. А гэта мільянер. вагіна нараспашку. Каўнікс, нікс. Сышлі, чуль. Что-то такое яны робяць. Женщины плохого поведения, карацей. Я адзіны вот этот падказ з імі пабачыла, таму што там пабачыла гэту Ліна. Ліну яе завуць? Ліна. Ліна, да, я так і думаю, Ліна. І я падумала, бляха, які ўзровень упэўненасці ў сабе, якая яна глыбокая. І вот, дарэчы, вот пра OnlyFans. Вот таму я, калі мы будзем размаўляць, я бы вот эту тэму прыўнесла бы адназначна. Вось. Вельмі, ага, Оля уже пошла запись, ах ты, не папярэдзіла. Адназначна был просто такая размова, мне зайшла тым, што вот чалавек вырас у Беларусі, але не ведаю, і яна так шмат прапрацавала пра працу з сабой, як іншыя людзі на іх глядзяць, як яна мысліць. Ну, я просто з вялікім задавальненнем праглядзела гэты падкаст і іншым раю такое глыбокія думкі пра сябе і як чаму і ўвогуле цябе павінна не хваляваць, што думаюць іншыя пра цябе і там пра тое, што цябе ёсць там старонка OnlyFans, або як наглядзець на сваё цела голае, да, і там камусьці яшчэ паказваць, што такое фатаграфія. Карацей, вельмі годна. Вось. Мне спадабалася. Цікава. Таму што часцей за ўсё як? Ты глядзіш на гэтыя какие-то старонкі ў Інстаграме, да? І я памятаю, як Мелкавёраў пастаянна Мікіта тэгал Ліну, жонку сваю, тада дзяўчыну, где-то тегал в сторис, я такая, ну, надо зайсці, чалавек тегае, значит, іншы чалавек хоча быць пагледзены, значит, я пагляджу, і я захожу, і такая, Илья, иди поглядишь, выставляют. Такая, и сиджу, и такая думаю, и это ейный хлопец. Это ейная адчыненая сторонка. Заходи не хочу. Как бы зразумела, хто і навошта туды заходит. І я такая, цікава. Такая, ну буду разглядаць гэта як мастацтва. Вось, как Ну бы так. там перыядычна, ну я не то, што была падпісана, просто перыядычна, калі Мікіта тэгал, я заходзіла паглядзець, што там новенька. Вось, как бы чым людзі у іншым нейкім свеце натхняюцца і што яны робяць, вось, але высвятляецца, што за тым, чтобы зрабіць такую сторонку адкрытай, может стаять не толькі какая-то лёгкасць і бездумнасць, як мне падавалася, а наадварот, вось як ты кажаш, Ганна, праца, нейкая праца. Рефлексія, глыбокая рефлексія, упэўненасць у сабе, да, прыняцце свайго цела, таму што насамрэч вельмі шмат у нашай культуры на цябе апранаюць такую сорам, да. Вот, дарэчы, праз тое, як мы кантралюем сваё цела, дзяржава кантралюе нас. Ёсць такая думка, што наколькі мы сабе не дазваляем іншым паказацца, да, вот, напрыклад, мы бярэм Нямецчыну. У Нямецчыне натуральна вот там пайсці на пляж, вот там няма ніякіх там, як кажуць, шезлонгаў, просто камяні, людзі распранаюцца, ідуць купацца, да. Я скажу, Бок што я няма таксама... падзялення на нуд пляж, нудзісткі пляж і Не, там звычайны ёсць як пляж? бы, але некаторыя просто, гэта няма такога конкретно таблички стаіць тут нудзісткі пляж. Не, ты просто праходзіш міма, ты бачыш там шмат людзей голых, ты такі, окей, ты хочаш да іх далучыцца і ці там пайсці ў іншае месца. Зразумела, там, дзе турыстычныя эрыі, там больш такое, скажем, закрытае, да. Але той факт, што, напрыклад, там у баню, і мы прыйшлі ў спа на каляды, мы якраз там былі ў Нямецчыне, і мы заходзім, і нам даюць такія жетончыкі, типа, вот там ідзіце, там для мужчыны жаночы ўваход асобны. Я такая, окей, я заходжу. Я там складваю ўсё, трэба быць голай, да. Я распранаюся, такая, типа, цікава. Потым гляжу,
Я такая: "Раз". Я думаю, что это люстэрка, потом гляжу, это не люстэрка, это я бачу свайго мужа голага. Я такая: "What the heck?" І потым разумею, што мы, па сутнасці, это просто нас адправілі ў розныя бакі, але ты ўсё роўна ўсе разам сыходзішся, і ўсе голыя. І спачатку тебе такое, типа: "Ой, на мяне будуць глядзець". Усе кажуць mind their own business. Там кожны там сядзіць, як яму там зручна. У гэтым нейкая такая свабода, ты не думаеш, блин, ну што ў мяне там такога, што у іншых няма, да? Вот пра гэта вот ментальную свабоду я там з дзяўчынкай, которая з Нямецчыны сустрэлася у падарожжы, і яна кажа: "Мы з бацькамі ездзілі на адпачынак, у нас усе былі заўсёды голыя, мы там купаемся". Ну, типа, до моих там 16 гадоў я з бацькамі ездзіла, это типа натуральна. І я такая: "Натюрліх is good". Ну, мне падаецца, што ў гэтым вельмі шмат свабоды, і зноў жа, як ты на сябе глядзіш, вот няма гэтага сораму. Ну да, вот я такі мяне Бог зрабіў, або там, ну, не ведаю, у каго што во што верыць. Што вы думаеце, мне вось цікава, як вы да гэтага адносіцесь, да галаты? Сяброўкі, которые здесь, ну, не давай, знакомые знакомых, они проповедуют про вот это вот. Мы все, как это, натюрлих is good, як ты кажаш, да? Что дома вось можна і маме, і таці перад деткамі как бы полностью нагишом ходить. Галоўнае пачынаць этого самого маленства, чтобы как бы вообще вока не дернулось, и это было максимально нормально. Но для мяне был крінж, калі гэтая знаёмая казала про тое, што яна купаецца в ванне со своими детьми, а это как бы 2 хлопчыкі, тоже полностью без нічога, то бок як бы, ну, купаецца в ванне. І я такая, ну, мне яшчэ не панять. Я как бы, мне чужда гэта. А ты разбіралася, чаму табе чужда? Наверно, больше здесь про тое, што гэта разнаполы, типа мама дзяўчына, жанчына, хлопчыкі мужчыны, хлопчыкі яны, і што яны разнаполыя. Наверно, мяне больш за ўсё вось гэта трыгерыла, што яны разнаполыя. І я разумею, што хутчэй за ўсё в галавах гэтых хлопчыках всё нормально. Яны такія: "Мама заўсёды так робіць", і нічога дзіўнага, ненармальнага для хлопчыкаў не адбываецца. Дзіўна і ненармальна для мяне. Я да такога не прызвычаена. І таму для меня это такое: нет, я сама так ніколі не зраблю, і типа буду не згодна з тым, што хтосьці так робіць, але просто не выказваю гэта. Но мне карці, да, вот вам інсайт, я такое не магу прыняць пакуль. Красы трошкі асуджэнні ёсць, гача. Воля ці Яна, хто наступны, давайце. Давай я скажу, потому что вось мне ёсць што вось пра Люду сказаць. Мне ж здаецца, што гэта ж не асаблівасць нейкая, а гэта насамрэч мейнстрым. У нас, ось, як ты кажаш, Ганна, у грамадстве такое, што гэта не ок. І Люда вось класічны прыклад, калі гэта не ок ужо з дзяцінства ў галаве, і, канешне, гэта незвычайна, некамфортна, таму што ты не хадзіў усё жыццё з голымі людзьмі бок о бок, не цёрся, не глядзеў на іх. Канешне, гэта незвычайна, і новае гэта заўсёды дыскамфорт. Таму як бы, ну так, большасць людзей такія. І вось працягнуць пра Ліну, гэта як бы чалавек, магчыма, якому гэта не падабаецца, вось асаблівасць грамадства. І мне здаецца, што калі гэта прапрацавана, вось я не ведаю гэтую канкрэтную дзяўчыну, але ісці на поўніцу экстрым іншы, дзе мы такія, мы будзем голыя паўсюль, фатаграфія гэта з разетай, гэта норма. Мне здаецца, гэта не пра волю, калі ты такі, гэта норм. Гэта занадта шмат увагі на цела. Гэта, як ведаеш, зрабіць мэтай свайго жыцця, паказаць, што і паказаць цела. Гэта пастаянна думаць пра цела, паказваць людзям цела. Ну, я вось як бы сябе адношу да тых людзей, вось як ты сказала пра сваю знаёмую, што окей, цела. Ну, як бы, я шок-кантэнт, ну, не ведаю. Ну, я вось як бы выхавалася ў не занадта нейкай нудзісцкай сям'і і не занадта вось такой, што, о божухна, там хтосьці пабачыў.
я як бы пабачыла, окей, ну гэта як бы як пабачыла нешта, што я ведаю трэба хаваць, але як бы пабачыла, у мяне ні шок, ні жах. І я як бы вось калі з дзецьмі казаць, мне таксама мне хочацца, каб у іх не было зацыкленасці на гэтым. Прычым не зацыкленасці, што гэта вось трэба хаваць, і не зацыкленасці: «Мама, я хочу паказаць сябе ў 16 гадоў». У нас як бы ў грамадстве ўсё яшчэ шмат чаго залежыць ад публічнага ўспрыняцця. І публічнае ўспрыняцце, што ты не можаш быць прэзідэнткай, калі ты паказала сябе і там год паказвала сябе раздзетай. Прабачце, гэта немагчыма. Ну, можа быць, можа я памыляюся, і Ліна вось пакажа прыклад, што можна быць OnlyFans мадэллю, а потом стаць прэзідэнткай, але як бы аб'ектыўна людзі, многія маюць такі погляд, вось як у Люды, класічны, традыцыйны, і гэта не кепска, і гэта нармалёва. І вельмі шмат у жыцці пэўнай асобы будзе залежыць ад такіх людзей. І гэта не тое, што я падтрымліваю. Канешне, хацелось бы, каб мы ўсе былі вольныя птушкі, каб мы вось гэтага не было, але гэта будзе, з гэтым трэба нешта рабіць, і як бы трошачкі сябе падладжваць пад іншых, іншыя будуць трошачкі ўжо церціся аб цябе, прыймаць цябе. Ну і як бы паціху вось гэтыя куты яны максімальна зрабіць табе як комфортна, і іншым таксама. Мне таксама вось дыскамфортна менавіта вот ад старонкі было, што не тое, што чалавек паказаў сябе раздзетай і пераадолеў, напрыклад, сябе, што вось я прапрацавала і пераадолела. У меня адчуванне было, што і што далей? Окей. Паказала раз, паказала два. Окей, зарабляць гэтым добра. Але расказваць, што вось гэта пастаяннае паказванне сябе, прэзентацыя сябе, што гэта мастацтва і што гэта галоўны занятак, мне б не хацелось, мне б ўсё ж такі не хацелось ні для сябе, ні там для дзяцей. Мне, як чалавеку вось такому інтэлектуальна накіравана, мне б хацелось, каб людзі нешта вось стваралі, там, не ведаю, хоць тое з бісера нейкія каралікі, хоць то будынак пабудаваць, хоць то кніжку напісаць, вось нешта стварыць, а не толькі вось пра гэта цела. Цела прыходзяць, сыходзяць. Магчыма, вось калі гэта будзе такі мейнстрым, што я, напрыклад, незвычайна, мне там рукі няма, я там старэю, я мяняюся, я ўсё гэта паказваю. А пакуль я гэта бачу як такая з добрым маркетынгам класічная нюд-мадэль. Але як бы з такім з густоўным маркетынгам, што я прапрацаваная. Я вось элітнага філасофскага гатунку нью-мадэль. Вось, можа, я не права, таму што я, шчыра кажучы, я праглядзела, і мне цікава гэта, окей, бываюць людзі розныя, бываюць людзі. Это не кепска, бывае лепш, бывае горш, як бы, калі чалавеку гэта не надаела, калі гэта кагосьці натхніла пераадолець сябе, супер, круто. Мне просто не хочацца, каб мы перайшлі з аднаго вось гэтага зацюканасці, што, божухна, у мяне тут дэкальтэ, я трошкі ножку паказала больш, таму што шорцікі адзела кароткія. Я вось заўсёды там у інтэрнаце адзену вось такія вось па самую куку, як мама казала, спадніцу, і хожу па лесвіцы. Мне як бы было комфортна. Як бы, калі на мяне хтосьці паглядзеў, я бы адказала. Я адказала, што так, паглядзі вось туды, як бы. Але мне было рэальна комфортна, і я не хацела, каб вось гэты комфорт сабе памяншаць. Я ведала, што гэта даволі такі нетрадыцыйны строй для інтэрната, скажем так. Вось, калі камусьці комфорт дадае вось такая старонка, круто. Мне здаецца, што людзі наадварот паглядзяць такую вось прыгажэнную дзяўчыну, а яна вельмі прыгажэнная. Вось, і могуць наадварот падумаць, што, вось я б не магла. Вось мне хочацца пабачыць мадэлі, якія там з сівымі валасамі, жанчыны, вось, якія паказваюць, што вось у мяне ёсць цэлюліт, але я ўсё яшчэ прыгожая, у мяне там ёсць, не ведаю, моршчыны, мне 35, я прыгажэнная, але вось гэта рэчаіснасць, што поры існуюць, што вось менш кантрасту на твары, гэта норма, асабліва для нашай расы, як бы, а не вось гэтыя ўсе павекі, якія там татуіраваныя,
як быццам бы гэта не такія высілкі асаблівыя. Ну, карацей, я сканчваю сваю лекцыю. Больш Ну, цікаво. Дзякуй. Воля, што ты думаеш? Сябры, хто ўключыў і не разумее, што яны вообще тут размаўляюць, нейкія нюцы голыя. Сёння тэмы няма, просто мы даўно не бачыліся. Апошні раз, калі мы вось так збіраліся і вось пра штосьці, што на свеце ўжо 100 гадоў таму было разам. Таму сёння проста што ў галаву прыйшло, то размаўляем. Магчыма, пазней кожны распавядзе, як яго справы, дзе ён быў, што збіраецца рабіць летам, але зараз мы вось проста пачалі, Ганна успомніла пра гэты выпуск, і таму мы размаўляем. Ну, я таксама, як многія, думаю, выхоўвалася ў такой у савецкай, постсавецкай сям'і, вельмі кансерватыўнай, дзе было вельмі за норму ўвесь час. Там моя маці, бабуля абгаворвалі кожнага вагу, хто як апранаецца, і заўсёды было: «О, пабач, ёй же там 30 гадоў, а яна ў кароткіх шортах». І я доўга пэўны час, я не уяўляла, як можна нават мне, там, калі я была яшчэ худзейшая, маладзейшая, надзяваць кароткія шорты. Я такая была: «О, не-не». Ці там, я памятаю, універсітэце, там мае сяброўкі гаворылі: «Ой, это ж дзяўчына ходзіць без станікаў, і смочкі бачныя, фу-фу-фу». І я была, таму што я ў гэтым асяродку, таксама для мяне было фу-фу-фу. Потым, канешне, гэта ўсё для мяне па-іншаму стала. Я вельмі стала лаяльна адносіцца да людзей, хто як адзяваецца, хто што выкладае, але не ў адносінах да сябе, таму што вось гэта сядзіць. Таксама, калі ты там штосьці у цябе не ідэальна, то табе лепш шорты не апранаць, вось тут абцяжку не адзяваць і ўвогуле не паказвацца. І для мяне вельмі складана сябе паказваць. У нас, дарэчы, з Янай калісьці была такая тэма, вось пра тое, што мы казалі: «А ці можа той, хто там быць прэзідэнткай, хто там сябе дупу паказаў». І мы Янай казалі: «А давай мы зробім тыпу выпуск ласкатоў, дзе мы голыя». Ну, мы не будзем паказваць, будзем сядзець голыя, але будуць, ну, тыпу камер. Ну, мы не абмазгавалі, як гэта зрабіць, каб гэта было, ну, ведаеце, не пошла, а каб вось менавіта як нейкі пратэст ці штосьці такое. Ну, вось, так што магла бы быць таксама прэзідэнткай голай ласкатоў. Неважна. А вяртаючыся да таго, што Яна казала, мне нармалёва, калі я бачу такія аккаунты, я сама люблю на іх падпісвацца, але я люблю менавіта не на супер прыгожых дзяўчын, а на розных. Ёсць нават мастачка адна, я вельмі люблю глядзець малюнкі. Яна бярэ рэальныя фотаздымкі дзяўчын, якія розных формаў, і яна малюе з іх. Напрыклад, яны ўсе там полунюд такія, і я вельмі люблю глядзець дзяўчын, якія такія вот эти вот get ready with me, там апранаюцца, але яны плюс сайз. Яны там рэальна ў такіх супертонкіх стрынгах, там усе імі пішуць: «Фус, хавайся целлюлит», яны кажуць: «Схавай, так вось паглядзіце», тыпу. І я імі захапляюся, таму што я так не зраблю ніколі. І вось гэта выстаўленне для мяне, вось там хтосьці, яна казала, лучше бусікі рабілі. Так для мяне, што, ну, гэта творчасць. Хтосьці робіць бусікі ўмее, а я не ўмею, я пакажу вось так. А хтосьці вершы піша, а я не ўмею вершы пісаць, я штосьці там гэтае пакажу. Для мяне гэта ўсё абсалютна нармалёва, яно мае права існаваць. І часам, калі я там гляджу, я магу пачытаць вельмі інтэлектуальны пост у Фейсбуку, а потым мне хочацца паглядзець чыйсьці прыгожыя фотачкі, і для мяне гэта абсалютна нармалёва. Я як бы стаўлюся, і для мяне немає нават крынжа, калі дзяўчына выставляе такія фоткі, а потым яна можа быць і ў той жа час і сур'ёзнай, пайсці дэпутаткай быць, я не ведаю, ці кімсьці яшчэ. Гэта ж людзі мнагагранныя, гэта не абавязкова павінна, што іх нейкая адна, ты разумна, дык ты павінна, гэта вось таксама стэрэатыпы. Ты разумная, ты задрот, ты павінна выглядаць, сядзець у акулярах і лахушка, як гэта не радзіць красівай. А калі ты прыгожа, дык ты абавязкова тупая. Ну, можаш быць розныя камбінацыі, не абавязкова за гэтым сачыць. Таму вельмі хочацца, каб грамадства адыходзіла ад тых стэрэатыпаў, што дзяўчыны павінны быць там скромныя, зажатыя, наадварот хочацца штосьці такое выкласці. Я ось там літаральна недавно таксама адной дзяўчыны прыгожай пост, она кажа там: «Мой муж, вось я выклала фотку ў закрытым купальніке», ён кажа: «Не хавай сваё цела, тыпу, што ты ў закрыты купальнік?» Я кажу: «Правільна, калі б я так выглядала, я б голай увогуле паўсюль хадзіла». І вось таксама думаю, матывацыя людзей, якія шмат выкладаюць нюца. Ось мая бы была дакладна, калі б я раптам супер сабе напампавала сраку і стала супер фітаняша, я б выкладала паўсюль, таму што я проста ганарылася: «Паглядзіце, з такога вось я стала такой». Ну, ты бок, а калі чалавек, ну, можа быць такая матывацыя, тыпу, хтосьці камусьці гонар, кагосьці эстэтыка, мастацтва, ну, не ведаю, таму штосьці судзіць там не бяруся, але на ўсё мае права быць. Нават калі чалавек пахудзеў ці дабіўся, ці хоча чамусьці даказаць, хай даказвае, калі гэта чалавеку яго упэўненасць павышае, ну, на здароўечка. Ведаеце, мне падаецца, што патрэбны вось такія, ну, зараз мы кажам пра сацыяльныя сеткі, да, или агулам людзі, которые
Может, это в формате гипертрофируюць вось, да, цела, нормализация тела, голова любого. І вот это вот як гіпертрафіраванасць, вялікі фокус на яго для того, чтобы сярэдняя тэмпература как бы по больнице, по грамадству выстроилась чуть-чуть ниже, трошечки ниже, чем вось гэтыя экстравагантныя, нават можна сказать, люди. А, потому что ёсць вельмі закрытыя, трэба, каб был супраціў какой-то вельмі адкрыты, і дзесьці пасярэдзіне мы знойдзем вот тую вот, скажем, норму для грамадства, дзе магчыма ўсім будзе комфортно, потому что как бы иметь вот эти стерильные как бы тоже онлайн какой-то свет стерильный, где как бы все там штосьці, ну, все прибранные такие, без авангарда, без какого-то вызова, тоже быццам бы вось будет не до конца правильно и вольно, галоўнае. Ну вот да, я мабыць, не падтрымліваю до конца, і для меня гэта э, занадта, но я за тое, чтобы яно хай оно існуе, для того, чтобы сярэдні градус был трошечки паніже. Ну, дарэчы, даже для саміх сябе, да, я ў нейкі моманты себя прымушаю, калі дзеці заходзяць у пакой, дзяўчынкі, што я как-то не заціскаюсь, не закрываюсь, если я раптам голенькая, потому что вот чтобы не показывать им, не транслировать им вот эту свой какой-то стэеатып, стараюсь гэта не рабіць, это мне цяжка, потому что они ж подходят, показывают, чуть ли мне не там пальцами куда-то могут потрогать, такие: цікава, у меня тоже такие будут. Вось. Ну, как бы такое, с покерфейсом таким, да, конечно, то есть нічога не здарылася, але я прям напруживаюся. І вот зараз, наприклад, мне там 33, а я не бачу дарослага жаночага цела як прыклад. Таму што што? Ніхто яго не паказвае, таму што яго саромеюцца, і я не бачу гэтага, типа, может, где-то морщинистого тела со зменами у реальном своим житии. То есть для этого надо идти, не знаю, куда идти на пляж, чтобы там какие-то Ну, іншие публичные женщины бани, показывали. там, Да, да. публичные бани. И то есть если раньше я фукала, такая фу-фу-фу, я не хочу быть вот такой вот. А зараз я такая, мне надо глядеть, и чтобы дзяўчынкі мои таксама глядели, и чтобы это нормализовалася, и не было какого-то там шока, страху. Боже, я стану калісьці такой, так, я зараз пойду усімі кремами, скрабами помажуся, весь лифтинг на себе, только вот чтоб не стать вось такой вот. Зараз Вось у твое мяне тело ёсць такое, стане таким. Я вось зацыклена на тым, каб паглядзець вось на сталага ўзроста жанчынак. Я падпісвалася там на 40+, 50, 60, 70, 80. Вось такіх вось, якія рэальна пра шчырасць, не пра тое, што паказваць цела гэта нармальна, а пра тое, каб паказаць, што цела вось так мяняецца. Вось, ну, там гадамі людзі некаторыя паказваюць сябе, гавораць пра гэтую. І мне вось мне не страшна, таму што вось мне здаецца, што ну, гэта норма. Некаторыя там сівеюць валасы, ўжо ў 30 пачынаюць. Окей, гэта як бы норма. Бываюць такія большасць людзей, яны зусім не фітнес. Яны фітнес, гэта пару адсоткаў людзей увогуле ў трэнажорную залу ходзяць рэгулярна. І не факт, што яны яшчэ имеюць целы вось такія, як на вокладках. Як бы я наадварот вось падпісалася на нейкі экстрэмальны кейс, там 80+ бабуля. Вось яна там штосьці расказвае ў станіку. Я думаю, прикольна. Вось. Я Слухай, упэўнена, ну может яе ж таксама пра... асуджаюць. Так не, Яе глядзіце, ўзроста асуджаюць жанчыны, што яна так робіць, 100%. Ну, так. мне падаецца, тут пра два розныя бакі, пра прыняцце і не, ну, як бы, і жаданне застацца яшчэ трошки маладой або маладым. Ну, як бы, тут некаторых ты вот кажаш, што норма, да, што типа вот я старею, я прымаю так. Просто у нас ёсць такія два экстрэмы. Ты вот так кажуць, намазвацца крэмам, ліфтинг, і яна все равно гэта жанчына хоча сябе адчуваць маладой, і яна таму гэта робіць. І гэта ейнае ўнутранае жаданне, нежаданне быць старой, і як бы гэта
кульна, да, што яна гэта робіць, і яна хоча клапаціцца пра сябе, ну, перш. А другая кажа: "А я не хачу пазбегаць гэтага, я старею, і я таксама з гэтым кульна". Галоўна, каб гэтыя 2 лагеры не казалі, што фу-фу-фу, то, што вы робіце, это дрэнна, а іншы казалі фу-фу-фу, тое, што вы робіце, гэта дрэнна. На мне вот якраз такі мая думка была, дзякуй, Люда, ты казала пра вот акно Авертона, да, што вот ёсць нейкі экстрым, дзе людзі паказваюць, і ёсць где-то, где, ну, напрыклад, як я была ў Беларусі, я жыла ў маленькім горадзе, у каталіцкай сям'і. Канешне, про открывание своего тела это такое вау, ну, типа, абсолютно не тое, што трэба. А зараз я жыву ў Нью-Йорку, дзе гэтыя рамкі настолькі далёкія, дзякуючы, ну, розным людзям, розным групам, которые тут існуюць. І мяне вот я вот як я сябе шукаючы такая: "О, а я магу так, о, а я магу гэтак, а я хочу паспрабаваць". І ніхто мне не забараняе. І вот мне падаецца, вось гэтым нейкае такое ламаюцца гэтыя стэеатып або некая рамка, которая ў маёй галаве была, і зараз я такая адчуваю, што о, а так цікава. Не значыцца, што я буду фоткаць сябе голай выкладваць, а калі б нават так я і рабіла, то я не думаю, што хтосьці мае права мяне асуджаць, там што гэта маё цела, маё права, да, там. Ну, у такім плане. Карацей, цікава, я хацела, дарэчы, задаць думку, пытанне, сыходзячы з таго, што мы гаварылі. Ці пагадзіліся вы зараз у тым узросце, што вы ёсць, на нюд-фота? Неважна, яны будуць публічыцца, не будуць публічыцца, проста для сябе ў першую чаргу. Ці пагадзіліся б вы? Я магу адразу адказаць, я вельмі хачу зрабіць, але, ну, тыпу, гэта трэба знайсці такого фотографа, каму б ты давяраў. Мне Яна калісьці казала: "Так прыязджай да мяне, у мяне ў мужа ёсць фотаапарат, я цябе голай пафоткаю". Потому что у меня есть, да, у меня есть гэты зажим, комплекс, і я хочу просто тупо, ну, для сябе яго зняць, а калі прыгожа ж там штосьці, не зусім, калі там уже там вагіна нараспашку, я б і выклала штосьці прыгожае, але вось тупо для сябе, потому что зараз мне падаецца: фу-фу-фу, я такая непрыгожая, а ў 80 гадоў я пагляджу і падумаю: о, так я была, бляха, такая прыгожая. Як зараз я 20 гадоў я думала, што я непрыгожая, а зараз гляжу, там слеза коціцца па шчаке, і кажа: "Ты была, Олечка, худенькая, прыгоженькая і добренькая", так і зараз. Таму я реально б хацела, але, ну, менавіта з тым фотографам, з якім мне комфортна было бы, там, ну, там давер нейкі быў, гэтак далей, там водгукі, можа, добрыя. Так, дзякую. Люда, Яна, вы што? Ну, Ой, я я... ёсць Ой, фатаграфуюся, я фатаграфуюся даўно ўжо. Просто вось менавіта, каб паглядзець, як я мяняюся. Ёсць як бы серыя, дзе я сама проста дома, вось, а ёсць такія больш мастацкія вось фотасесіі. Я не ведаю, у мне меня калі мне муж мне вось проста фотограф. цікава назіраць за сваімі зменамі. Гэта рэальна, калі гляджу на фатаграфіі, там, дзе я была, там 23 гады, мне здавалася, я пухленькая, але я зараз гляджу, думаю, гэта ж такая скура шчыльная, якасная. Думаю, гэта же не цягліцы, а гэта менавіта вось неяк так нацягнутая скурка да тлушчык, так прыгожа выглядае, як вось у дзіцятка такія шчочкі. Зараз думаю, так, я ўжо бачу, вось гэтыя змены адбываюцца. Не то ж, каб шкадую, мне вось зусім як бы няма шкадавання па таму часу. Мне проста цікава назіраць, што атрымліваецца вось у нас, у дарослых, так же сама, як там у раннім перыядзе дзяцінства, ўсё адбываецца так паслядоўна, так заканамерна, як ва ўсіх. Вось я чытаю кніжку, адкрываю, у першы месяц вось гэтыя фізічныя змены ў дзяцей. У 5 месяцаў вось гэта, пра пункцікам, псіхалагічныя змены, фізіялагічныя. І мы так вось з першым дзіцёнкам охалі-ахалі, блін, так гэта ў нас таксама. То бок кожны дзіцёнак вось так развіваецца, і мы таксама. А зараз я гляджу, так і дарослыя таксама. Мы такія думаем, мы такія ўсе ўнікальныя, так всё у нас незвычайна. Не, вось ніжняя траціна лица будзе тлушчык паніжацца в шчыльнасці. Вось як бы ўсё гэта заканамерна, ўсё гэта прапісана. Цікава назіраць вось гэта, блін, так гэта ўсё па рэечках, цягнічок гэта едзе, а мы ўсё не заўважаем. Да, Клас. я, дарэчы, глядзела вось Ліны аккаунт, і зараз заўважыла, што яна ўжо не сама фатаграфуе, а фатаграфуе людзей, і я подумала про тое, што как бы, да, ты можаш сабе в люстэрка там или на франтальную камеру заснять, але ўсё ж таки, як табе заснімець
фотограф в студыі, мабыць, у какім-то образе заўважыць ну, вот это, мне падаецца, конечно, іншае. І да, я бы таксама хацела такой фотаздымак, вот як кажуць, воля на памяць, каб там у 70-80 гадоў паглядзець такой вельмі якасныя фотаздымкі свае у гэтых вобразах і вось мець іх такую на памяць. Ну, вообще, вот мне падабаецца, Яна, твоя традыцыя, скажем так, якую ты ладзіш, што рабіць гэта сістэматычна і для таго, каб заўважаць, як ты ў розныя гады, мабыць, да цяжарнасці, пасля цяжарнасці, там, падчас цяжарнасці, як ты выглядаеш і наколькі жаночае цела рознае, як яно вось можа мяняцца, мець розныя формы. Раней такой інсайт, скажу, вот это вот, ну, типа, я ж натуральная, мне ж павінна падабацца мужчынскае цело, ну, вот я гетеросексуальная, да. И я как-то такая, все, мне падабаецца мужчынскае цело, мне падабаецца мужчынскае цело. Сышлі адсюль. Это трэба пакінуць, сашлець. Просто чтоб вы просто не разумеете, где отбываются когда тут вот я сиджу, а вот так вот выглядае место, где я сиджу. Вон мой балкон, і вось дзеці, которые павінны быць з татам, но тата снедае, а дзеці не хочуць быць з татам. Ім хочацца павашкацца каля мяне. Так, інсайт распавяду пра тое, што вось гетерасексуальнае это мужчынскае цела, але потым я дапусціла сабе думку аб тым, што можна быць гетерасексуальным, но пры гэтым захапляцца жаночым целам. Потому что если поставить побач жаночае і мужчынскае цело, такое, даруйце, хлопцы, но вот тут оно як бы, яно такое рознае, яны вот это все изгибы, розныя формы, розныя канфігурацыі, розныя, і то, что там одна грудь может быть больше, другая меньше, это столько всего насамрэч прыгожага, і можна вот менавіта як мастацтва гэта ўсім назіраць за гэтым усім і любавацца, захапляцца. А ты, Ганна? 100%. Я падтрымліваю такое. І я сама, ну, даўно думала пра нюц. Мне падаецца, таксама нешта рабіла яшчэ маладзейшая. Але вось вот гэтым зменай на 30 гадоў я значна адчула, вот там змена ў метабалізме, змена маіх формаў цела. Я дастаткова заўсёды была такая атлетычнай формы. І пасля 30 у меня была сядзячая праца, і я набрала тады вагу, і я адчула розніцу. І мне такі быў, ведаеце, сум, такая, мне так шкада маё цела, як это так? І там, ну, я зразумела, што, канешне, там шмат што пра здароўе, але, напэўне, мне вось такая фраза, которую сказала Ліна, яна мне запомнілась, і я зараз стала нават па-іншаму глядзець на сваё цела. І, дарэчы, Люда, то, што ты казала, што калі дзеці заходзяць на цябе, глядзяць і бачаць цябе, да, ты не саромеешся. Яна сказала, што ў адзін момант, калі было вельмі цяжка, яна паглядзела ў люстэрка, яна пабачыла, што там нешта паплыло, там ужо не так выглядае, ну, бо там смерць блізкага чалавека, яна сябе запусціла, і потым наглядзела люстэрку і сказала, кажа, я гляджу на сваё цела і там думаю, о, гэта дрэнна, гэта дрэнна, гэта дрэнна, а потом такая думаю, дзякую табе, маё цела, што ты мне, што я просто праз усё ўвесь гэты трындзец, ты мяне вытрымала, ты дапамагло мне пражыць. І я такая думаю, реально, вот гэтыя цягліцы там мне памаглі там тое, там выцягнуць нейкую сітуацыю. Там, не знаю, сюды, там, напрыклад, плечы, спіна баляць, таму што я адчуваю заўсёды нейкі груз там на сваіх плечах, да. І як я стала реально на сваё цела, кажуць, там, это храм тваёй душы. Супер банальна, але з другога боку, ну, реально, вот тое, што цела мне дазваляе вынесці шмат чаго ў маім жыцці, таму што я яго маю такім, якім я маю. І тое, што ты кажаш, я, можа, жанчына там, калі там грудь меншая, большая, гэтыя грудзі, як у вашых выпадку, выкармілі дзяцей.
да, вось гэтага вот чалавечка, который ўваходзіць у пакой, і ты стаіш такая, якая ты ёсць, і дзякуючы вот гэтаму целу, которое вынасіла, выкарміла, і вы стаіце перада мной. Вот для мяне вось гэта вот у галаве реально шыфт адбыўся, пачуўшы эту фразу, бо я таксама заўсёды да свайго цела адносілася такое: так, мне трэба яго змяніць, каб іншым было прыгожа на мяне глядзець. Не мне сабой заканекціцца з сабой, да, а іншым. І я вот такая: блин, ну это я зараз адназначна гляджу на гэта з іншага боку і хацела б вось гэты момант, каб ён застаўся, каб так кажуць, capture, яго неяк злавіць, і потым як вот і Яна, ты кажаш, і Воля, што праз нейкі час глядзець і думаць: клас, якое яно было, яно зараз змяняецца, і як цудоўна, што яно вот всё роўно маё цела, і мне іншага не будзе дадзена. І як вот я буду шанаваць тое, што маю. Ну неяк так, карацей. Як вы лічыце, если б мы зараз жылі в Беларусі, вот у нас былі бы, мабыць, такія же установкі или... 100%. У мяне былі да самага ад'езду такія ж установкі, што я там не магу чагосьці. Я вось, дарэчы, хацела сказаць, што я заметила, заўважыла з тобой, я гэтай весною вельмі шмат з кім спаткалася, там з сябрамі, куды ездзіла, і ну, я доўгі час нікуды не хадзіла, не ездзіла, сядзела дома. І таму вось для мяне гэта вось такой был, ну, відавочна розніца. Вось у Беларусі, я памятаю, мы збіраліся, я там маладзей была, і я ўвесь час думала: о, вот ты дзяўчыны такія прыгожыя, я не так выглядаю. І я вот это вот внутреннее пачуццё, я не адчувала радасці ад сустрэчы ці дыскатэкі ці чагосьці, тому што я ўвесь час адчувала, што я некая не такая, вось як там прынята ў нас стэрэатыпна ў Беларусі, ці дастаткова я там высокая, ці дастаткова я прыгожая, ці дастаткова добра я апранутая. І зараз мне было вельмі шмат сустрэч гэтай весной. І я ні на адно не задумалася, як я выглядаю. Мне просто настолькі весела, цікава, смешна. Я злавілася на думцы, я ні разу не задумалася. Да, я перад сустрэчай хацела, там прыгожа я фарбавалася, штосьці, але ў працэсе я не параўноўвала сябе ні з кім і не думала, што я неяк не такая. Настолькі мне было цікава, і я думаю, людзям гэта счытываецца. Ці ты сядзіш зажаты і такі думаеш: о, блин, я нет, ты просто адкрыты, смешны, і з табой, і людзям весела не так, як ты выглядаеш, праводзіць час з табой, а то, як ты сябе адчуваеш, як ты размаўляеш, як ты сябе паводзіш. І я гэта адрэфлексавала, злавіла і падумала: ну, гэта класна, што я так сябе ўжо перайначыла. А ты думаеш, гэта ўзрост? Гэта культура асяроддзя вакол, ці гэта ўнутраны нейкі шыфт, сыходзячы з нейкай сітуацыі ў жыцці так адбылася? А гэта ўсё Таму тры што ў Беларусі адном. жанчыны могуць так думаць. Ну да, для мяне Усё гэта менавіта было 3 ў адном, то што я з'ехала з гэтага таксічнага грамадства, якое навязвала мне стэрэатыпы, сама з узростам пачала мяняцца. Ну і да, і амерыканцы, конечно, ўплываюць. Тут ніхто, усім напліваць, як ты выглядаеш, ніхто там на цябе не чакае, што ты пойдзеш смецце на абцасах выкідваць. Таму наоборот, мне нават усе жартуюць уже такія тыпу: вось там, памятаеце, як мы там адзін дзень у Амерыцы, ты прыгожа, а на соты ты уже выглядаеш як лахушка, і ўсе з гэтага жартуюць і смеюцца, і ўсім камфортна. Ну, вот мне адна дзяўчына, моя сяброўка, она сама з Урала, і калі мы размаўлялі з ёй вот пра вяртанне домой или как бы вось если в Амерыцы стане полная жесть, ці гатова там куды пераехаць, да, і ну вот, ну конечно, типа, пераедзеш ли ты домой, ну з улікам, што типа вайна там скончыцца, все, то не знаю, что-то з Россией будет, ну карацей, вот поехаць домой. І она такая: я б, наверное, я, канешне, вельмі моцна люблю дом, вельмі моцна люблю Урал, всю вось гэтую прыродную как бы атмасферу, энергію, але она кажа: я бы не змагла жыць у вот гэтым асуджаючым асяроддзі, якое такім напружным, такім строгім асяроддзі, якое, она кажа, было там, што подмышки побрыты, у тебя не побрытыя валасяны, ці не валасяны, якія у тебя ногі, якія у тебя рукі, во што ты апранута, калі ты ідзеш выкідаць смецце, во што ты апранута, калі ты ідзеш у краму, як у якім выглядзе ты забіраеш пошту. І вот это вот, як ты выглядаеш, ці нафармаваны у тебя вусны, калі ты выходзіш у краму, как бы она кажа: я бы просто не змагла больш жыць ужо ў такім строгім і, можа, дзесьці кансерватыўным, а можа, дзесьці патрабавальным грамадстве. Кажа: мне тут так ужо комфортна, што я магу адзецца вось як у мяне сёння настрой. Вот у меня сёння настрой адзець, пайсці в горад і кудысьці там паехаць і адзець прыгожую сукенку, там неяк упрыгожыцца. Ідзі рабі.
все будут идти тебе там комплименты отвешивать, I like your dress. И вот это вот все в чарзе в туалет скажет. Каже: "А если у меня настрой одеть, леггінсы, оверсайз майку или наадварот толькі топік, і каб быў бачны з гэтых леггинсов мой живот, so what? Иди, рабі. Какой у тебя сегодня настрой, такой иди, и как бы агулам людям будзе, как это, вот как Ганна казала, як у немецкой бани, все глядят на себе, все клопаюцца про себе, и то самое тут. И это так классно, калі вось тебе не надо ментальна нават, на ментальным узроўні думаць аб тым, як цябе ацэняць людзі вакол. Гэта так лёгка становіцца. Вот нават высілкаў ніякіх не рабіць ментальных у гэты бок. Яна, ты что скажешь? Давно молчишь уже давно. У меня просто инсайты бомбят, я вас слухаю и так залюбовываюсь. Якія прокачанные девки. Я себе занотовала инсайт, что у нас некая вось ёсць в нашем грамадстве гіперфіксацыя візуальная, і гэта закрывае іншыя каналы ўзаемадзеяння са светам. Я подумала про сексуальнае жыццё. Так шмат секс і преподносіцца праз візуал, што гэта ж пра тактильнае, гэта пра адчуванне. І ты не можаш адначасова думаць і пра тое і тое. Я гэта зараз скажу як блогерка, якая не можа гаварыць у камеру, калі я спрабую граць. Можа, некага атрымліваецца. Калі я ў камеру там пра Яна Хімічла кажу нешта і граю, думаю, ну мне надо вось так сказаць. Як толькі я думаю, як трэба сказаць, я не кажу тое, што трэба сказаць. То бок вось гэта, мне здаецца, калі ты вось фокусуешся занадта шмат і табе, як жанчыне кажуць, выглядай, мы чакаем ад цябе такой выгляд. І ты там, не дай Божа, люстэрка бачыш у пакоі. Всё, ты будзеш касіцца вокам, як я выглядаю. Ты не можаш як бы заплюшчыць вочы і спытаць сябе, што я адчуваю? Добра? Ці магло быць лепш? Ці неяк словамі, ці то кантактаваць з асяроддзем, ці то эмацыйна, ці то вось тактыльна, ці то голасам нешта. Ну, так шмат такая зацыкленасць, гіперфокус на гэтым візуале, што ўжо хочацца панізіць вось гэта. А другое, мне... забыла ўжо. Дарэчы, пацвердзі твою думку, памятаеш, казалі, што у нас шмат фразеалагізмаў, выказванняў, которые нам в дзяцінстве гавораць, это як установкі, которые нам укладаюць у галаву, там, типа, без труда не выцянеш рыбку з пруда, што трэба пастаянна пахаць, інакш ты ніяк не можаш жыць. По одежке встречают, по уму провожают. Колькі мне это долбили просто. И реально, калі прыходзіць хлопец, апрануты, звычайны, все такі, ой, хто ён такі? А гэта мільянер. Это вот реально я выхожу на вот шмат розных зараз сустрэч, чым прасцей апрануты чалавек, тым больш у яго грошы. Вот реально. Толькі такія, которые вот, людзі любяць увагу, яны апранаюцца там стылёва, і па ім бачна, яны просто хочуць прыцягнуць увагу, каб бы такі быў хук. Я сама, напрыклад, там што там апрану, каб вот калі мяне падышлі, сказалі: "О, прикольная штука", я такая: "Ага, давай размаўляць. Ты ўжо цікавы чалавек, я тебе захапіла твою увагу". Так і я вот зараз бачу, што реально у нашых асяроддзі, так, якія ў цябе там туфлі там, да, дарагія там, это даходзіць да нейкіх такіх экстрэмаў, і як там дзяўчаты, які ў яе губы, як яна размаўляе, як яна стаіць. Усё гэта ацэньваецца менавіта візуальна. Мы першае, што ўспрымаем візуальна чалавека. Таму я казала, вот, напрыклад, калі вельмі часта онлайн ты перапісваўся, нават ніколі не бачыў чалавека, і табе так... ты просто з ім канекцішся на іншым узроўні. Я памятаю, у мяне ў школьныя гады, як памятаеце, Аська была, з'явілася, я перапісвалася з хлопцам, я абсолютно не ведала, як ён выглядае. І мне было так пофіг, мы просто перакідваліся нейкай музыкай, мы размаўлялі шмат пра што. І мне было вот цікава з ім як з чалавекам. І калі ім даслаў фотаздымак, я такая: хлопец як хлопец выглядае, нічога асаблівага, то бок не прынц на белым кані, але ён для мяне ўжо быў прыгожы,
просто ад таго, што вот у мяне з ім быў кантакт. Вот мне падаецца, мы так часта забываемся пра тое, што за гэтым экранам, што і так фокусуемся, як ты кажаш, Яна, на знешнасці, але, мне кажуць, нас праграмуюць з дзяцінства, і зараз проста такі ўжо, калі ты дарослы, ты з гэтым разбіраешся, такі думаеш: чаму я так думаю, чаму мне з гэтым так зручна, незручна, чаму я адчуваю сорам ад таго, што ў мяне там, я пранула цішотку без станіка, да, і на мяне глядзяць, і мне можа некамфортна. Да пашлі вы, мне камфортна. То бок гэта зараз усё ў гэтым узросце узважваеш нейкі такіх на сваіх унутраных отвагі бярэш і такі: я прымаю это, не прымаю, гэта да мяне прыклеіцца, не прыклеіцца. Мне падаецца, это прыходзіць нейкім таксама ўзростам, адчуваннем і як это нават па-беларуску забыла, exposure да культуры. Бачыш рознасці гэтыя максімальныя, і ты адчуваеш значна свабадней. Таму мы сёння, бачыце, такія вось нарадныя, без Мы, да касметыкі. рэчы, пра ўзрост, да, размаўлялі з дзяўчынай, сяброўкай маёй, пра тое, вось, пра мужчын, которые выбіраюць сабе дзяўчын на 20 гадоў маладзейшыя за іх. І вот чаму падаецца, што ў гэтым нешта ненатуральнае, таму што, если там 40-летний мужчына выберет жанчыну, плюс-мінус как бы там 5 год свайго ўзросту, то там уже ён сустрэне такой адказ: мне гэта падабаецца, мне гэта не падабаецца, так са мной можна, так са мной нельга. І уже как-то шмат абмежаванняў, ужо неяк трэба падстройвацца, уже неяк такое, что-то надо дамаўляцца. Калі ты бярэш 20-гадовую, да, яна прыгожая, сакавітая, у нее там все упругае і гэтак далей. Але эмацыйна, псіхалагічна яна зусім не на ўзроўні как бы 35 год плюс жанчыны. І яна не адкажа. Ты скажаш: я хочу сёння вось так. І хутчэй за ўсё яна скажа: да, канешне, или нічога не скажа, просто прамаўчыць і згадзіцца. І вось мы размаўлялі з сяброкамі, які вось псіхатып мужчыны, вось калі ён робіць такой выбор, вот маладзейшай, а не вот такой уже жанчыны, которая ведает кошт сабе, напрыклад, или ведае, што ёй падабаецца, што ёй не падабаецца, што ёй мужчыне падабаецца. І вот як можна характарызаваць такога мужчыну, который вось выбірает асознанна вельмі маладых дзяўчат? Я згодна, вось, што немагчыма. Я згодна, што вось эмацыйна, канешне, 18 і там 35 гэта розныя эмацыйныя інтэлекты у дзяўчын, але мне здаецца, што гэта не такая нерацыянальны выбар у тых мужчын, што так, яна не разумее, я яе зараз вазьму і я яе накручу. Гэта хутчэй як бачу, што прыгожае, маладое, і гэта вось цяга амаль жывёльная. Гэта не нешта, што яны спраграмавалі. Яны проста, здаецца, вось інстынктыўна цягнецца да гэтага, і як бы адалей ўжо ўсё як в тумане. Гэта не пра тое, што мне цяжкавата будзе там падладжвацца пад жанчыну. Гэта вось проста лягчэй і больш на жывёльным узроўні. Я літаральна сёння з сяброўкай сваёй з раніцы галасавым перакідвалася, мы там абмяркоўвалі адна хлопца. Это падобная тэорыя, што ёсць хлопцы, якім падабаюцца толькі дзяўчыны вось такой стэрэатыпнай прыгажосці, мадэльнай знешнасці. Тэж і ў катэгорыі можна, што маладзейшыя. І я да гэтага бачыла рылс, дзе расказваецца, што мужчына, які ўпэўнены ў сваёй знешнасці, это не абавязкова, ён можа быць прыгожы, але ён быць неўпэўнены. І той, у кого высокі тэстастэрон, і ўсё ў парадку у ложку, яго сексам, яму ўсё роўна, як выглядае дзяўчына. Ён можа і з паўнейшай, і з худзейшай, і са старэйшай, і з маладзейшай. А вось тыя, у каго не ўпэўнены ў сабе, у знешнасці, у тым, што яны могуць у сексе, тыя шукаюць менавіта, у іх толькі там, кажуць, устае на супермаладых і на суперпрыгожых. Я не ведаю, праўда, неправда, але я вось паглядзела гэты рылс, скінула яго сяброўцы, там мы абмеркавалі, карацей, таму што таксама ёсць там у нас адзін знаёмы, які толькі шукае сабе, ён адзін увесь час, таму што яму трэба, каб ідэальная ва ўсім была.
Мне яшчэ падаецца, гэта вельмі шмат ідзе з сям'і, як адносіцца да сваёй маці, як было выхаванне, як было ўзаемаадносіны бацькі і маці. Не заўсёды, не на 100%, але я заўважала, што хлопцы, у которых маці выхоўвала, што ты мяне вот Бог, ты мяне вот там лепшы, а ўсе жанчыны павінны быць дзеля цябе. Ну, такі, ведаеце, як это кажуць, стэрэатыпнасць габрэйскай маці, да, што вот ей там ты мой сыночак, лапачка, сынулька, а гэтыя ўсе шкуры табе не, ну, як бы это не патрэбныя, табе трэба самае лепшае. І вось гэта завышае яго адзнаку, самаадзнаку, і ён хоча толькі вось, ён не глядзіць на чалавека, ён хоча, вот я хачу як самую дарагую каштоўную цацку. Я хачу вось гэту ляльку. Яна павінна быць лялькай, яна не павінна са мной спрачацца, яна павінна мне тое сёе. І я гатовы набыць эту ляльку. Таму і там адносіны пауэр улада, дынаміка улады між імі, што ён яе набывае, і яна гатова прадаць свае адносіны з ім, такая, ты мне ўсё аплачваеш, я з табой тушу, там значна іншыя вот этой камунікацыі. Мне падаецца, вельмі шмат ідзе вот, ролі з сям'і менавіта. І маці, і бацька таксама ў гэта шмат укладае. Маленький комментарий про ўзрост і перамены. Я уже все, мне так спина заболела сядзець, сябры, ось. Гэты ўзрост прыйшлося уже так, трэба подушечку под спину уже, ўсё. Так, ну давайте тут это вон Яна зараз скажет, что это не возраст, это то, як мы за своим телом сочым і як Фізічная мы яго актыўнасць. да, гатуем да гэтага, таму што вось у нас у гэтым годзе как бы так, кожны год мы з сябрамі бегаем. Жартую, карацей, да, мы 3 года собирали беларусамі каманду здесь у нас мясцовую і бегалі у ліпені месяцы эстафету, яна называется Рагнар, то бок это з-пад канадскай мяжы, мы бежим вниз 200 миль, это 350 километров, нет, 300 километров. Бежим, конечно, не ўсе, там 12 чалавек бегуць усе 300 километров, мы па чарзе бежим, і кожны бежыць прыкладна ад 20 до 30 километров за 30 гадзін. То бок мы і ноччу бежим, і днём бежим, і ўсё. І там начуем дзесьці ў школе на падлозе в спальніках. Ну і атрымлівалася, што 3 гады весна праходзіла ў тым, што я рыхтавалася. Мне падаецца, твой муж не справляецца. Прикол в том, что это соседка. Это не мои дети. Кожную весну я рыхтавалася да гэтага забегу. Ну, бо за 30 гадзін пробежать больше за 20 километров, ну, это как бы надо себя подрыхтовать, потому что помеж вот этими забегами у тебя 8 гадзін на восстановление. И как бы, ну, часу мало, надо восстанавливаться, надо как-то иметь ресурсы. Ну, и суадносна, как бы, чтобы не легче там на паўдарогі гэтай эстафеты, я и бегала там, и практыкаванне дома рабіла, і ўсё. Гэтым годзе мы не бежим. Бо команда не собралася, неяк все такие, типа, ну, давайте уже не побежим в этом годзе. И, ну, соответственно, как бы у меня немає тренировок. И я нечто пыталась сама тут что-то там, и график не складывается, расклад тыдня неяк у меня не атрымліваецца, все некие справы больше важные, как-то workout procrastination, короче, у меня постоянно отбывается. И тут мы с мужем вырашылі праехаць такой луп-роуд на ровары вакол возера, 50 километров. Я такая, да, Славик, что точкуешь? 100 разов так рабілі. Я такая, поехали. На просто полове дороги я разумею, что у меня ноги уже не крутят. А дорога логая, то бок яна без асаблівых горак. Але я разумею, что все, я, наверное, не доеду. І мы замест, калі муж адзін едзе, ён праязджае гэтую дарогу за 2,5 гадзіны, мы ехалі 3 гадзіны 50 хвілін. Ну, яшчэ спыняліся, адпачывалі, бо я думала, што я не даеду. Ногі ватныя, круціць педаль, я уже все, я уже не ў стане. Вось. І это вось пра тое.
што не Здаеш. трэба сачкаваць, не трэба воркаут, пракрастинейшн рабіць, трэба працаваць. Да, для таго, каб тваё цела тебя насіла, а не проста гэта спадзявацца, што нейкім чынам гэтыя цягліцы самі сябе неяк накачаюць. І вот, Воля, ты пачала бегаць яшчэ ў мінулым годзе. Я ўпэўнена, што ты працягваеш і зараз, я бачу ў страве, што ты бегаеш. Вось, но наколькі важна гэта даже не для таго, чтобы тваё цела было прыгожае і там дзесьці на фотаздымках там паказаць гэта. Это жыццёва неабходна мець гэтыя факін цягліцы для таго, каб проста жыць і без болю вось у паўсядзённым жыцці, карацей, існаваць. Не, ўсё маеш рацыю, потому што я, дарэчы, у гэтым годзе меней пачала бегаць, то я ездзіла, то ў мяне нейкія месячныя, то ў мяне я хварэю, і я рэальна менш нашмат бегаю, чым у мінулым, зараз цэлы месяц не бегала. І як сці была пабегла, і я еле 2 кіламетра прабегла, раней па 10. То бок яно ўсё адматваецца назад. Калі ты на пастаяннай аснове не робіш, ты як з нуля пачынаеш. Але трэба. І я заўважыла, я ў мінулым годзе бегала, мне ўсю лету не балела спіна. Зараз уже пачынае балець, трэба ізноў пачаць бегаць, а яшчэ, тому што я добра расцягваюся кожны раз на пачатку і напрыканцы. Гэта расцяжка таксама для спіны добра, тому што проста расцягвацца я ленуюся, а вось бег мяне матывуе тыпу туды-сюды. Таму да, вось трэба пачынаць, добры знак. І мы пераходзім да таго, як у каго як справы, хто як праводзіць лета. Вось зараз мы даведаліся, што Люда Рагнар ужо не будзе бегчы. Хто не глядзеў, паглядзіце, як у мінулым годзе мы распавядалі, як прайшло лета, як Люда бегла Рагнару ўначы там і казала сабе, навошта гэта ўсё мне. Вось, тому, дзяўчыны, у каго як справы, 100 гадоў не бачыліся, чым займаецесь, чым плануеце летам займацца. Распавядзіце, у каго якія апдейты. Яна, як твои карапузы растуць? Быць цяжка з 3 карапузамі проста нашмат цяжэй, чым я думала. Я недаацаніла. Я такі максімаліст, всё зробім, вось як Славік мы праедзем, чё там, ногу падыму, данесу. Вельмі складана. Першыя 3 месяцы я думала над матэматычнай дылемай, парадоксам матэматычным. Я думала, вось я адна лёгка спраўлялася з 2 дзецьмі. Мой муж таксама лёгка спраўляўся. То бок мы вось 2 к 1, гэта для нас было лёгка. Мы думаем, зараз яшчэ адзін дадасца, значыць, мы будзем разам, ўжо 1,5 на аднаго чалавека будзе. Здаецца, ўсё яшчэ ніжэй за 2 к 1. Будзе даволі такі складана, але выправімся. А вось не так даўно я зразумела, што не так я лічыла. Таму што я адчувала гэтых 3 месяцы, што капец цяжка. Калі мы ў 5 разам, гэта не адчуваецца як 2 дзяцей з адной мной. Гэта адчуваецца складаней. І што трэба лічыць? Трэба лічыць не дарослых дзецям суаднашэння, а трэба лічыць колькасць стасункаў паміж людзьмі. Так, ступень свабоды, так бы мовіць. Калі вось 2 дзяцей, 1 дарослы, гэта у нас ёсць 3 стасункаў, ёсць стасункі паміж дзецьмі, і ёсць стасункі паміж кожным з дзяцей з табой. 3. То бок ты па факту сидзіш з 2 дзецьмі, ты кіруеш 3 стасункамі. Прычым, як бы твае стасункі з дзецьмамі цалкам залежаць ад цябе. Ты як бы такі можаш быць спакойны, падрыхтавацца, і гэта будзе лёгка 2 к 1. Калі 3 дзяцей на аднаго, гэта ўжо 6 стасункаў ты кіруеш, але ты ўсё яшчэ адзін адказны за 3 стасункаў, твае з дзецьмі, з кожным дзіцёнкам, што таксама даволі лёгка. То бок ёсць толькі рызыка, што нейкі адзін стасунак будзе праблемны паміж там, напрыклад, 2 дзецьмі нейкімі. Але гэта ўсё яшчэ цярпіма. Калі ў 5 збіраюцца людзі, 2 дарослых і 3 дзяцей, калі палічыць гэтыя стасункі, мне здаецца, 10 я лічыла. 1, 2, 3, 4, 5, карацей. Гэта прапорцыя стасункаў на чалавека дарослага нашмат вышэй. Таму што дзеці паміж сабой пачынаюць зусім па-іншаму стасавацца, калі бацькі побач. Яны пачынаюць змагацца паміж сабой за ўвагу дарослага. І гэта нейкія такія
такое змаганне, якое не адбываецца, калі яны з дарослым адным. Яны павышаецца рызыка, што паміж двумя дарослымі нешта пойдзе не так. І тады гэта ўвогуле ўплывае на ўсе там 6 і больш стасункаў. Карацей, вось гэта прапорцыя стасункаў дзяцей на аднаго дарослага нашмат больш, я забыла, 3 там ці колькі, чым вось колькасць дзяцей на дарослага. Карацей, мне неяк так складана у сэнсе, што вось стасункі вось гэтыя ўсе неяк такія складаныя, такія незвычайныя, там вось 3 дзіцёнку, 7, это такія нейкія ўзросты, калі яны ўжо такія развіваючыя асобы, якія быццам бы развіваюцца, здаецца, што яны нешта разумеюць, але яны яшчэ вельмі мала разумеюць, і ў іх яшчэ не складзены, вось, як стасавацца, іх трэба вучыць, трэба шмат увагі, каб развіваць іх. І я зараз разумею, што вось 3 дзіцёнка на 2 дарослых, гэта прыкладна вось алімпійскі чэмпіён. Ты вось такі, калі я была з адным дзіцёнкам, гэта я такі, аматар хадзіць у трэнажорную залу раз на тыдзень. Ты такі думаеш, я нармалёвы, я пацягнуцца магу. З другім дзіцёнкам гэта ты ўжо пайшоў на спаборніцтва. І ты такі думаеш, я ўжо зусім круты, самы лепшы ў горадзе. І з трэцім мне здавалася, што гэта будзе, добра, я з раёна выхожу на горад, а меня з раёна адправілі на міжнароднае. І я такі, як яны бегуць? Як увогуле, што гэта адбываецца? Чаму мяне сюды прывялі? Я проста пастаянна вось у нейкім перанасычаным стане, перанасычаным справамі. І ты такі думаеш, окей, справаў больш, чым мяне, значыць, мы ад нечага адмаўляемся. Ты думаеш, ад чаму адмовімся? І ты разумееш, што ёсць рэчы, ад якіх ты не можаш адмовіцца, таму што, там, дыхаць трэба, там, есці трэба, спаць трэба. Вось, просто разумееш, што з 3 дзецьмі, нават пры 2 вось адэкватных дарослых, якія аб'ектыўна могуць кіраваць 2 дзецьмі, маюць добрыя стасункі. Гэта нейкі зашквал таго, што трэба рабіць, заставацца пры гэтым нейкім, я нават кажу не пра псіхічную здаровасць, гэта пра нейкую вось больш-менш адэкватным, спакойным там паетам, гэта ўжо нейкае дасягненне адчуваецца. Яна, ты ж яшчэ і працуеш, да? Што? Ты ж яшчэ і працуеш. Я не пайшла, я не выйшла на працу ў гэтым месяцы. Гэта такі вось шок. Нешта пайшло не так, і я выхожу на працу з наступнага месяца. Але я адпрацавала 1 месяц, вось у траўні я адпрацавала, і гэта таксама з катэгорыі, што, тэарэтычна, спакойна падлічыўшы час, я думаю, я схожу на працу на 3 гадзіны, я прыйду, пакармлю, мне ад працы дадому 15 хвілін. Калі я буду бачыць, што мітынгі не ў зручны час, нехта знаёмая падвезе дзіцёнка да мяне, я пакармлю. То бок, чыста тэарэтычна ўсё паспявалася. Але няма вось зазора, проста няма. Вось кожная хвілінка ты разумееш, што калі дзіцёнак адзенецца не за 12 хвілін, а за 15, ўсё пойдзе вось, ўсё. Няма вось гэтага зазора, а з дзецьмі будуць вось гэты накладкі. І пастаянна нават як бы я сябе не заспакайвала, што гэта складана, хутчэй за ўсё пойдзе ўсё не так. Яно настолькі ідзе не так, што ў нейкі момант ужо адчуваецца, што гарэ яно агнём. Значит, я не пайду сёння на працу. Што яны зробяць? Зволяць, так я і так звальняюсь. Што, вдых-выдых. То бок, а калі яшчэ паверх гэтага яшчэ нехта не дае вдых-выдых зрабіць, увогуле адчуваецца, што окей, значыць, дыханне не ў прыярытэце сёння. Мы не дыхаем сёння, мы проста бежым кагосьці ратаваць. Вось 1 месяц я адпрацавала ў траўні, выжыла, гэта было як бы складана, але як бы апошні месяц ужо быў такі, што я перадавала абавязкі свае, новага чалавека трэніравала, і там ўсё вельмі добра, не было вялікіх чаканняў, было такое чаканне, аддай, што можаш, што не аддаш, як бы і на гэтым дзякуй. Таму я як бы
перабежкамі, але ўсё аддала. Працаваць планавала з першага. За 5 дзён мне паведамілі, што скасоўваюць прапанову на новай працы. Пры гэтым было легальны абавязак за 2 тыдні паведаміць майму тагдашняму працадаўцу, каб ўжо паведаміць, сказаць, што праз 2 тыдні я звальняюсь. Я ўсё зрабіла правільна, за 2 тыдня паведаміла, а за 5 дзён скасавалі. Там праз пэўныя непаразумення з адной анкетай, якую я запаўняла год таму, і яе не перапыталі, што гэта значыць, а інтэрпрэтавалі на пэўны лад. І я калі адказала на вось гэту адмову, што вы не зусім правільна зразумелі гэта, ўсё вось так, ён сказаў: ну тады вяртаем. Мы зноў адправім вам прапанову, але ўжо на наступны месяц, таму што мы запускаем людзей вось групамі, і вось вы на гэту групу ўжо спазняецеся. Вось, таму я як бы месяц без працы. А малако не прапала за гэтымі навінамі? Не. Дзіцёнак, ўсё гэта было з дзіцёнкам на руках, таму як бы без шанцоў. Вось. Але, гэта, такі самы цяжкі месяц so far у маім амерыканскім жыцці, што застацца без працы. Пры гэтым мы як бы прадаем дом, пераязджаем, і вось у гэты момант, калі ты там уже прадаеш дом, там чысціш всё, там падладжваеш сур'ёзныя праблемы, там інспектараў шукаеш, всё гэта. Табе кажуць, што у вас як бы зарплаты няма ў наступны месяц. Ты такі: што мы робім? Я адразу за калькулятар, што мы будзем рабіць, як? Але неяк крыва бокам, але, здаецца, выкруцімся. Я ўжо ў такім перманентным стане, што што калі нешта пойдзе не так, і яны мне за 5 дзён штосьці скажуць, не ведаю, можа кампанія абанкроціцца, можа яшчэ нешта. Карацей, я вось з гэтага вынесла навуку, што, па-першае, паведамляць працадаўцу трэба ў апошні момант, не за 2 тыдня. Я, канешне, разумею, гэта добра, але ў наступны раз я б паведаміла яшчэ пазней. Я са сваёй першай працай паведаміла ўвогуле за паўгады. Такая, думаю, ветліва, скажу свайму кіраўніку, каб ён уже пачаў мне шукаць замену. І гэтых паўгады была проста катастрофа. Зусім па-іншаму на мяне ставіліся. Хаця я хацела як лепш, думаю, ім же трэба час, ім же цяжка будзе знайсці замену. Хай яны лепш пашукаюць. Вось гэта такая наіўная дурасць, якую я зрабіла. У другі я падумала, ладно, быццам бы практыка такая, што за 2 тыдні зраблю як положена, за 2 тыдні. Хаця вось, аказваецца, трэба было думаць не пра як ветлівей быць для іх, а для сябе. Всё, я заўтра выходжу на працу, каб дакладна не было зазора, каб у меня все дэбіт з крэдытам па фінансах сашлись. Я вось скажу вам сёння, што я сыходжу, а заўтра пачынаю новую працу, каб, не дай Божа, не было нейкай накладкі і не паведамілі, што скасоўваецца. Вось. Вось такія ў мяне. Але я яшчэ... Вот это навіны, конечно, Яна. Тебе трэба было выпускаць пасля цябе ўжо няма навін, да, ўсё нармальна. Але ў мяне ёсць добрыя навіны. Я вось як бы гэты час да мяне прыехала дапаможніца, дзяўчына, яна фантастычна, суперская, класная, такое адчуванне, што сяброўка пад бокам, вось нарэшце, вось гэта вілач, вось гэта вёска, падтрымка. Я маю час пачытаць кніжкі, якія даўно не чытала. Вось я хацела вам паказаць кніжку, дарэчы, ад Абы я выйграла. Кніжка «Гвалт» Александра Чарнухі. Тут нават прыемныя словы для мяне. Вось. Нарэшце дайшлі рукі пачытаць усе кніжкі, якія яна выйгравала, накупляла. Галоўнае, пачала з кніжкі такой натхняючай. Вось яна вот па сваёй атмасферы такой, яна прям жыццевыцвярджальная. Там я яшчэ табе таксама пакунак кнігу выслала, гэту на кілаграм сацыятэхніку будзеш чытаць.
Соцтэхніка, пачаткі, супер. Да. Гэта вось І са Швецыі табе пра Арменію, так што будзеш што чытаць. клас. Трэнажорную залу пачала вось хадзіць уже і менавіта вось у залу, а не проста дома. Карацей, трошачкі часу вызвалілася, але ўсё роўна з гэтымі всемі складанымі там продажамі дома таксама вось просто бясконца нейкія вось падкідваюць на спіну цяжар. У нас тут кліматычная праблема была, у нас тут прайшло шторм, затапіла горад, нават на CNN пра наш горад паказалі маленечкі. І вельмі шмат вось праблем, якія трэба раптам вырашаць вось з гэтым патопам, і плюс вельмі мала часу, мала рук у горадзе, хто можа штосьці зрабіць. Ну, карацей, проста пастаянная вось паміж кніжкай і трэнажорнай залай яшчэ шукаць вось гэтыя бюракратычныя нейкія пытанні, нейкія там пошукі спецыялістаў, нейкія рамонты, нейкія прыборкі. Вось. Вау, просто я не ведаю, як ты гэта вывозіш всё. Я згубіла тэлефон яшчэ ва ўсім гэтым, і я сэканоміла час на сацыяльных сетках. Я зразумела, што калі я без сацыяльных сетак, я вывожу. Я выводжу, вось колькі 2 тыдні я шукала тэлефон, ён недзе дома, ён проста выключыўся. Але ў нас тут такі як бы вэрхал, што тут знайсці тэлефон немагчыма. І я не ведаю, я яшчэ пашукаю пару дзён, я тут яшчэ арганізоўваю прастору, спадзяюся, але мне здаецца, што прыйдзецца яшчэ і тэлефон купляць. Як набуду, тады зайду зноў у Металашукальніка мне Так ён жа выключыўся. Там толькі 24 может, его гадзіны как-то по цяжка. батареі можна, типа, знаешь, типа, какой-то шукальнік, который вось гэтую батарейку, типа, знойдзе, если по ёй, там, если по паверхні вадзіць, что-нибудь такое. Ну, Гэта просто как бы мне металлы, я рассказывалі, так разумею, какие-то в металашукальнік. батарейке. Ну да. Он, конечно, может піщаць на ўсё, што заўгодна, але, можа, есть такія, которые будет шукаць менавіта металл, который вот в батарейке, што там літій ці што там. І вот таким Не чынам ведаю. ты можаш Ты знайсці можа, гэта. может, там в светлі такія тэхналогіі? Раскажаш мне Нет, у потом. мужа тата займаецца пошукам каштоўнасцей на розных локациях под землей, в старых домах, где уже разрушились. И он как бы знаходит монеты, завушницы, эти лыжечки усялякие. И я до того, что вот можно знайсці такое, чтобы ты так провела, и он тебе запипикал, и ты там уже поглядела и знайшла. Потому что, ну, это же тоже гроши, это же, блин, будет каштаваць. Карацей, цікава. Яна, я табе шчыра спачуваю, і адначасова рэаліці такая жыццё, ведаеш, напэўне, ты пражываеш максімальнае жыццё, якое можна пражыць, адчуваеш усім сваім целам і сваёй ментальнасці. Рада, што цябе ёсць дапамога зараз. Да, канешне, з 3 дзеткамі цябе яшчэ, ну, не пагодкі, але колькі ў іх розніца між амаль 2 гады? 4 гады, 7, 3 і вось 5 месяцаў. Вау. Трымайся, маці. Куды я пакінуся? У каго ёсць весялейшыя навіны яшчэ? Скажыце. Лёгкая. Я як у Яны, таму я думаю, я лепей прамаўчу. Собраліся дзяўчыны пахутарыць, як у каго жыццё, і такія, давайте просто помолчим. Жанчыны цяжкіх паводзінаў. Ну, слухайте, я, напрыклад, вось у мяне мама здесь ужо некалькі месяцаў, і я цяпер вось яшчэ так больш глыбока разумею вось сказ, выраз, который одна моя сяброўка з 2 дзецьмі, і которая працует full-time, сказала, что я бы хотела яшчэ одну жонку в нашу сям'ю. Типа не мужа яшчэ одно, не любовніцу, нічога, я яшчэ аб одну жонку хацела.
Потому што проста з гэтым рытмам жыцця, з усім, што ты хочаш зрабіць, з усім, што ты і так робіш, і праца, і дзеці, і гэтак далей. Вось быт рабіць, как бы як класна, што і калі ёсць чалавек, который можа падхапіць, асабліва жанчына, которая можа падхапіць нейкія абавязкі, нейкія клопаты, которые не трэба казаць, што мне зараз патрэбна дапамога, которая как бы такая: я ўсё зраблю, ідзі там, куды трэба. І это канешне, бесцэнна, высокакаштоўна. І ўсе гэтыя прыгатаванні ежы, калі ты такой думаеш: ой, што прыгатаваць ежу, застану за паўгадзіны на вячэру. Але потом ты такой разумееш, колькі лагістыкі гэта трэба зрабіць. Это падумаць, а што вы будзеце есці, схадзіць у гэтыя крамы, можа нават і не ў адну. Вот это всё в трафіке гэтым яшчэ пастаяць, куды там тебе трэба даехаць. Всё гэта купіць, домой прынесці, всё гэта прыгатаваць, чтоб яно было, яшчэ прыгатаваць з запасам, чтоб не гатаваць кожны дзень. Я тут падпісалась на адну жанчыну, яна раней была кандытаркай, зараз яна больш сканцэнтравалася на тым, што яна робіць загатовкі, типа, вот чтобы в реальным жыцці тебе кожны дзень не трэба было стаяць ля пліты і гатаваць. Яна навучае типа іншых, як гатаваць адразу типа на 3 дні, і яшчэ і в заморозку, і потом класна смачна размарожваць. Ну, типа, у яе такая філасофія, што ты не можаш замарозіць і смачна размарозіць, если ты не смачна пры гэтым прыгатаваў. То бок нет, ежа не смачная з маразілкі, таму што яе першапачаткова не смачна прыгатавалі. І вось у яе такой, значит, кулінарны клуб. І я яе, значит, фаловлю, і яна вот это вот гатует кожны дзень, хаця сама прапаведует аб тым, што типа давайте гатаваць типа раз на тыдзень. Я разумею, што гэта ейная праца, яна как бы проста цераз сацыяльныя сеці, это ейная праца паказваць, як трэба гатаваць, чтобы людзям было што гатаваць. Але я на гэта гляджу і такая: так ты ж кожны дзень гатуеш. І толку, что ты в морозилку это все поклала, если ты все равно каждый день готовишь. Я хочу так, чтобы типа встала 3 гадзіны, прыгатавала тыдзень, просто приходишь только в микрохвалёвке, разогреваешь, и как бы вообще голова не болит. Но гэта какой-то аднарог, которого не існуе. Вось. І это вось прыгатаванне ежы зараз для мяне нейкая зноў стала как-то камнем преткновения. Карацей, я не ведаю, як жылі нашыя бабулі, вот зноў вяртаючыся да цела, аб тым, што вообще не думалі пра цела, потому што пра яго часу думаць не было. Вось. І вот это вот всё прыгатаваць на гэтыя вялікія сем'і, і гэтая праца вот там з полі, я не знаю, дома, о, божечки. Карацей, неяк жыццё какое-то вельмі цікавае атрымліваецца зараз. Вот, но лето приходит, как-то настрой адразу павялічваецца, паляпшаецца. Вось. Ну, такія Слушайте, я вас хвіліны. слухаю, я такая думаю, у мяне дзяцей няма, мне часам нету такое пачуццё, што няма часу жыць. А я вас слухаю, вы такія: а ты дзіцячы клуб называецца, не бярыце дзяцей. Я как бы вас не слухаю, потом з сяброўкамі, у которых дзеці недавно нарадзіліся, слухаю. І потом такая сижу і кажу мужу: не, я нешта дзяцей не хацелася мне яшчэ, няма на Ну, гэта. слухай, ну все классно, это так весело, это столько эндорфинов, там окситоцинов, Сходи за кортизола. эндорфінамі да сяброўкі, Ганна. І на гэтым закрой эндорфін. Не, Эфектыўна. ну слухай, до сяброўкі даже не тое. Одна справа эти щечки ўсе памацаць, іншая справа, калі мама, ты Пакарміць. самая лучшая на свете. А Я на потом самом так отошли от мяне, ідзіце адсюль. я Ладно, Это насамрэч же вось классика жанру. Мы приходим на пляцоўку, дзеці такія: мама, пошли на пляцоўку, вось нам менавіта на тую пляцоўку, мы так хочам, вот менавіта на тую пляцоўку. Вот мы хочам не с тобой, не с бабулей, вот с тобой хочам туды поехать. Окей, хорошо, давайте поедем. Приезжаем, я беру с собой свой дыванок, зараз вяжу шыдэлкай. Беру свой дыванок, такая кажу: ну, вы идите на пляцоўку, вы ж хотели на гэту, а я вот здесь вот на лавочцы у тенечку посижу, я буду вязать. Вы меня бачите, я вас бачу, если что, приходите до меня. То бок мы все в визуальном контакте, я буквально 10 метров от пляцоўкі сяджу. Проходит 10 хвілін. Як вы думаете, где гуляют дети?
Я сижу на лавке, вакол мяне, одна копает землю, другая кветкі собирае, потым яны на дрэва залазяць. І я такая: навошта мы ішлі на пляцоўку? Мы маглі каля дома так пасядзець. Ну, то бок, калі я заўважыла, я занята нейкай справай, то бок я вяжу или вышываю. Менавіта такое, не в тэлефоне, не з кніжкай. Вот менавіта штосьці рукамі робіць мама. Дзеці бачаць, што адбываецца нейкае вырабніцтва, штосьці вырабляецца. Вот як Яна казала, мне падабаецца, калі хтосьці вырабляе, вось ты вырабляеш, і яны бачаць вынік працы. Яны такі: «Всё, мама занятая, маму не чапаем, на каленкі да яе не садзімся, на спіну не залазім, ідзем, робім, шукаем, чым заняцца». І далей уже там фантазія, давай вот тут, значит, падкоп зробім, здесь потым фонтан у нас будзе, здесь мы на дрэве зробім сабе дамок. І такой, типа, классный лайфхак, надо его тиражировать. Вы просто куды-небудзь прыходзіце, сядзіцесь пасярод поля, бярэце ў рукі там шыдэлку или эти пруткі, пачынаеце нешта вязаць, і всё. І все раптам нечакана знаходзяць сабе працу і робяць яе. Цікавы лайфхак. Яна, ты нешта хацела яшчэ сказаць? Я хотела сказать про час для себе. У меня такі інсайт быў, што па змучанню мне вельмі цяжка знайсці час для сябе. Зараз я нават паставіла сабе мэту спланаваць, калі гэты час для мяне. Калі я адна, зараз ужо дзіцёнак можа быць без мяне, я не магу яго знайсці гэты час. Таму што я па змучанню стаўлю у прыярытэт сям'ю, сямейныя патрэбы вышэй. І гэтым сямейным патрэбам проста няма канца, і я не дазваляю сабе сказаць, што я лепш жаданні свае нейкія час для сябе вазьму, а не вострую сямейную патрэбу закрыю. Проста лагістычна няма гэтага часу, каб для сябе зрабіць. Нават зараз, канешне, штосьці такое знаходжу, потому што ёсць яшчэ адзін дарослы апроч мяне і мужа. Але з большасці мой час для сябе, я зразумела, што я называю гэта, калі я з адным дзіцёнкам. Гэта я называю адпачынкам. То бок у мяне адпачынак гэта калі я з адным дзіцёнкам, а не адпачынак калі з 2 ці з 3. Плюс яшчэ я звычайна, калі адпачываю, я назвала адпачынкам там для мамы, кажу: а я зараз адпачываю. Я трымала дзіцёнка на руцэ, мыла посуд і размаўляла з мамай. Я адпачывала. І я потым, она такая: так сэнсе ты адпачываеш? Я такая: ёпарасты. Я як бы ў гэты момант асэнсавала весь мой фемінізм, які я будавала, я феміністка. Я зразумела, што это ўсё калапс. Як бы, вось як вы фемінізм будуеце. То бок гэта фактычна не пра тое, каб што я раблю менш нейкія абавязкі беру. Не, я проста і тое, і сёе, і паспяваю. То бок, каб быць яшчэ нешта для сябе зрабіць, я не тое, што я не раблю нешта сямейнае. Я проста раблю і сямейнае, і сваё. І на сваё ўсё менш і менш часу аб'ектыўна ёсць. І я разумею, што я не ведаю, калі я выйду на працу у канцы гэтага месяца, я проста не магу знайсці тэарэтычна ўжо. Зараз у мяне як бы ўсё па графіку 12 хвілін тут, 3 хвіліны тут, пачысцілі зубы за 2 хвіліны, ніхто не крычыць, ніхто не плача, мы 2 хвіліны чысцім зубы. Але потым, мне здаецца, проста ўжо ўсё. Цалкам я не ведаю, дзе будзе час для мяне. Таму што час для мяне гэта калі памыю посуд і пакармлю дзіцёнка і паразмаўляю з мамай. Гэта такі адпачынак. Аказваецца, і так можна. Але як бы з добрага, што разумею, што аказваецца, увесь гэты час, калі гэтай сітуацыі не было, гэта ўсё энергаэфектыўнасць я насіла ў сабе. І як бы я разумею, што я ўсё яшчэ нешта паспяваю. Слушай, Ганна, а як у цябе? Ты пайшла на новую працу, і, конечно, твои соседки пестрят нейкай актыўнасцю і так
Сацыяльна, як ты вось пасля свайго гэтага мінулагадычнага, ну, не рэтрыту, як это его называть, калі ты знікала, да, отключение вот это ад рэальнасці, 6 месяцаў там вас не было, в Нью-Йорку, от этой всей жыцці, такое адчуванне, што ты зараз наганяеш вот тое, што тебе няма такое адчуванне, як ты сабе зараз Ёсць такое адчуванне, што я адчуваеш? разлічваюся за ўвесь свой адпачынак, што мне далі яго ў крэдыт, а зараз мне яго забіраюць. Па шчырасці, апошнія 1,5 месяцы былі вельмі цяжкімі, ну, новая праца, прычым праца ў стартапах заўсёды гэта нібыта ты з 3 дзеткамі, толькі ў цябе яшчэ як бы адказнасць і грашова, да, як бы, ну, з дзецьмі там я не магу там параўнаць это, ну, я маю на ўвазе, што часу забірае шмат, і я такі дастаткова адказны чалавек, я не магу проста рабіць абы і зрабіць. І мяне вельмі часта я прачыналася з такі, кажуць, з трывогай, што мне трэба паспець яшчэ больш, і мне ў сотнях не хапае часу, і я потым зразумела, што, ну, так немагчыма функцыянаваць, і, канешне, мне перыядычна бываюць перагрэвы. Я думаю, як у кожнага чалавека, калі ты вельмі шчыры да таго ж ставішся да таго, чым ты займаешся. Але, адпрацаваўшы ўжо 3 месяцы, пазнаёміўшыся больш з экасістэмай, мая праца звязаная з, як кажуць, relationship manager. Я не ведаю нават, як у Беларусі ніколі не працавала, я адвучылася і паехала ў плане таго, што вот нейкай прафесійнай працы. Просто, напэўне, менеджер па адносінах, да, і я пастаянна сустракаюся з заснавальнікамі розных стартапаў і з інвестарамі, которые дапамагаюць стартапам. І гэта ўсё, як кажуць, накладваецца, і гэта цікавыя людзі, трэба ўмець сябе размаўляць і знаёміцца, і вось моя праца я шмат вучуся на працы і вучуся ад людзей, і вучуся усяму, чаму только магчыма. Як кажуць, паўсюль толькі куды не заходжу, які пакой, только это вот паўсюль. Ад гэтага вельмі перагружаецца мозг. Ты разумееш, што ў гэтых спаборніцтвах, у гэтай гонцы з AI ты всё равно будзеш ззаду. Бо гэта ўсё ж такі інтэлект, который напрацоўвае дату з такой хуткасцю, што ты як чалавек немагчыма гэта ўспрымаць. Але я сябе супакойваю і знаходжу нейкія свае там, як кажуць, свой workflow, і, ну, это цікава. Я кажу, што нават з тым, што вот як я зараз працую, чым займаюся, упісаць сюды ў гэты мой расклад дзяцей я не ведаю як. Плюс у розныя імпрэзы я сама рыхтую, плюс да таго зараз будзе купальня, свята года. Гэта займае вельмі шмат часу. Я думаю, што шмат хто з вас ведае, хто гэтым займаецца. Але гэта цікава. Ну, я думаю, што мне вельмі хочацца знізіць гэты градус. Нью-Йорк, канешне, такі зараз рытм задае. У нас зараз тут чэмпіянат свету па футболу, будуць фінал літаральна 20 хвілін ад майго дома стадыён, дзе будзе праходзіць. Ужо ў гэтую суботу мінулую мы вырашылі, што мы з домой не выязджаем, асабліва таму, што гэта будзе шмат трафіку ўсяго. Плюс была, калі хто сочыць за спартыўнымі навінамі, Нью-Йорк узарваўся ад таго, што перамагла каманда па баскетболу Кнікс. 53 гады яны не былі чэмпіёнамі, і горад это такая вот, ведаеце, я кажу пра гэты па скуры мурашы ад таго, што нешта ёсць, што па-за культурамі. Гэта святкуюць габрэі, мусульмане, хрысціяне, па-за культурамі, па-за рэлігіі. Людзі, ты просто заходзіш у любое месца і go Knicks, Knicks! І гэта такое, як это кажуць, нейкая хвароба захапіла горад, і, ну, гэта цікава. Вельмі шмат эмоцый, і гэта паўсюль прыносіцца ў працу, і гэта перанасычанасць інфармацыі да цябе ўплывае. Ты знаходзішся ў такім агрэгары, як кажуць, который просто захоплівае ўвесь твой час, і нават мне падабаецца, у мяне кот прыйшоў, у каго дзіцёнак, чыста рэаліці. Ну, я ж люда такая намагаецца рабіць покер-фейс, пака гэты бурбалкі ўтварыліся. Абсолютно. Карацей, жыццё бурліць, з аднаго боку часам хочацца божачкі, хочацца супакою, а з другога думаеш, ну, напэўне, гэта такі час, і, можа, будуць ужо ў труне ляжаць спакойна, тады ўжо будзе час без гэтага. Таму
Спраўляюся, неяк спраўляюся, але цікава заўсёды кажу, гляджу на вас і думаю, магла б я яшчэ вось прымерваючы вашы з дзецьмі справы. Напэўне, это для мяне б такое, ну, была б патрэба, напэўне, прабіла і шмат, як ты казала, Яна, б нечага адмяняла, але пакуль што добра там, дзе я ёсць. Вот, я б сказала так. Я, дарэчы, вельмі рада, хочу сказаць і падзяку нашай Волі за тое, што яна ездзіла ў Варшаву, ездзіла ў Швецыю, казала пра нашых ласкатух, і яна сапраўды заснавальніца, яна натхняльніца, яна монтажор, ёсць толькі тут працы і сцэнарыст, і монтажор, такая шыва 6 рукамі, і там тое, што ты робіш, і тое, што ты вот нас збіраеш, даеш нам гэтае месца выгаварыцца, прагаварыць, адчуць сябе жанчынай і адключыцца ад усяго астатняга свету, табе за гэта вялікі дзякуй. Распавядзі трошкі, вот, або не трошкі, як у цябе адбыліся гэтыя паездкі, ці наколькі ты натхнілася, зарядзілася, і ну як там агарод без цябе быў, распавядзі таксама, бо гэта ж такая вялікая частка твайго жыцця. Ну да, истории милфов, огород, да, кавалеры и все такое. Слухайте, ну насамрэч добра, я вось хацела б гэтую гутарку завершыць вось гэтым расповедам пра жаночую падтрымку. Гісторыя майго жыцця, вось калі Яна распавядала пра сябе, я ў шмат чым пабачыла сябе. Вось, і глядзячы на то, што мне ўжо не 5-месячныя дзеці, праблем толькі павялічылася, не стала меней. І ну гэта вельмі цяжка. І мне было цяжка, таму што я сябе ўвесь час адчувала максімальна адзінокай. Вось усё, што Яна распавядала, як там няма часу, як дзеці, гэта ўвага. Пры гэтым, калі цябе яшчэ там маці кажа, напрыклад, ну ты ж сама выбірала, то што ты скардзішся, это ж твой выбар быў, да? Тут няма падтрымкі. Там дзесьці хтосьці цябе паралельна яшчэ ўвесь час прыніжае, вербальна абражае ў сям'і, ну ты адчуваеш, што ну я не ведаю, ці там мне пайсці ў сарай павесіцца, ці то, але ж у мяне дзеці, я не магу. Я думала, Вось, тут теж і сарая калі ты жывеш- немає. І сарая нема, да. Дзеці і сарая нема, тым болей. Повесить, Вось. похоже, за руки с внимание. Не судьба. Ам, Да, не лёс, вось. І калі ты в гэтым усім барахтаешся, і проста таксама, і я ўвесь час ахвяравала сваёй нейкай працай, вось, таму што я разумела, што я не магу аплочваную працу ў гэты графік уціснуць. Да, я вытрачаю там нейкі вольны час на ласкатухі, на абу, на іншыя праекты, але гэта вось маё хобі, гэта то, што я раблю для сябе, як кажуць. І таксама стала падлічваць, колькі я там важу на танцы дзяцей, да ўсякіх псіхолагаў, да ўсяго, і ты проста разумееш, і плюс тебе яшчэ паверху, я зноў кажу, прыніжаюць, абражаюць, і ты ну, у нейкай дэпрэсіі, то ну, няма часу. І вось да я падвожу, што з'явілася гэта жаночы фэллоўшып, на які я прайшла без всякіх надзеяў. Ну, я люблю хадзіць на курсы, нетворкіцца, і мне не было спадзеў, што ён неяк пераменіць маё жыццё. Але вось гэтая жаночая кам'юніці падтрымка, яна насамрэч мяняе жыццё. Я не магу сказаць, што ўсё, я ўжо знайшла мільённую працу і штосьці там у мяне кардынальна змянілася, але вось нейкая вера і падтрымка, яно мяняе. Спачатку мы паехалі ў Стокгольм на тыдзень і развіртуаліся з усімі тымі дзяўчынамі, якімі мы камунікавалі онлайн. Ну і па-першае, гэта першы раз, калі я выехала за 7 гадоў кудысьці адна ў Еўропу. Гэта былі проста неверагодныя эмоцыі. Мне нават хтосьці там казаў, тебе не цяжка было ў самалёце ляцець так доўга. Я кажу, не, ведаеце чаму? Я адна была. Я глядзела серыял, слухала музыку і спала. Што? Гэта дадатковы адпачынак. Наторы. Вось, ну і наторы, да, ў самалёце пабыць адной. Я памятаю, як апошні раз мы ў самалёце лецелі з 3 дзецьмі, вось гэта быў пиздец. А адной это ж санаторый, вы што? Нават калі там чыйсьці дзеці плакалі, я такая, гэта не маі, кайф. Плачуць. Вось. Ну і Стокгольм, конечно, Скандынавія класная, цікавая. У нас быў супер-мега насычаны графік. Мы там пачыналіся з раніцы і бомбілі да вечара. У 10 вечара толькі прыходзіла ў гатэль, стомленая. Вось, і там якіясьці дзяўчыны там казалі, ой, а што ты так рана? Я кажу, рана ў 8 гадзін, я ў 6 дома прачынаюся. Нармалёва. Мне можна было 6 праграму ставіць. Мне ўсё добра. Я не адчувала сябе стомленай, хаця дома я ўжо там паміраю ў 10, а я такая ўся была, таму што была
было цікава, мы сустракаліся з рознымі ралявымі мадэлямі, жанчыны, якія таксама, калі вы думаеце, там пашчасціла, не, яны пахалі, у кагосьці там быў рак, у кагосьці маленькія дзеці, хтосьці з сям'і дэструктыўны, расказваюць свае гісторыі, і ты адчуваеш вось гэта тое самае, і яны просто там лепшая у Швецыі некая абаронца правоў, а тая жанчына палітык. Вось, забылася, як фемінітыў для палітыкеса, ці як па-беларуску. Вось, ну, карацей, гэта было натхняльна, гэта было карысна, шмат нейкіх там лайфхакаў па адвакацыі, па ўсяму. Ну, і дзяўчыны беларускія проста цудоўныя, я вельмі люблю жанчыны, вось гэтая падтрымка, дзе адна адну там распавядаюць нейкія асабістыя гісторыі, хтосьці там, і не было вось такога, я ўжо давно заўважыла, што і па нашым ласкатухам не было ніякай там канкурэнцыі, ці хтосьці лепшы, хтосьці іншы, адна адну так дае парады, там падтрымлівае ўсіх розныя праекты. І потым Варшава, гэта, конечно, просто нейкі космас, таму што гэта самае блізкае для Беларусі, што я была. Это я адчула, як я ізноў у Беларусі, усе паўсюль родныя, мы там хадзілі нейкія беларускія бары, беларускія месцы, сустракалася з беларусамі, таксама, падаецца, я так падумала, я ж была толькі 4 дні, за 4 дні я столькі паспела. Я шмат з кім сустрэлася, шмат дзе пабывала. Ну і, конечно, там і да Лукашука схадзіла і перадала ад нас яму прывітанне і Краш Ласкатух цішотку, як мы абяцалі, вось. Падарунак, які я абяцала, у эфіры ўсё зафіксавана. Краш Ласкатух. І што там, і выступалі мы ў гэтым стендап-локал, дзе праходзяць стендап-гутаркі, але ў нас быў не стендап, сёння былі праекты, а ў зале сядзелі адчмурэнныя класныя беларускія дзяўчыны, таксама шмат з кім развіртуаліліся, і проста быў такі гонар за ўсіх, кожная выходзіла, і ты такі, наша дзяўчына, маладзец. І вось гэта такое, некая такая пяшчотная жаночая падтрымка, таму што кожны там падойдзе, ой, а ў цябе такая памада прыгожая, а ў той там будуць завушніцы прыгожыя. Ты вось некая такая пяшчотны гэты вось вайб падтрымкі, і я настолькі зарадзілася, што я ўжо такая сур'ёзна, все, я прыязджаю, я буду шукаць працу, хай маленькімі крокамі, уже конечно, цяжка ўсё роўна, таму што ўсе праблемы не зніклі, і з дзецьмі, і зноў іх кудысьці вадзіць усіх надо, і каб не заліпалі ў тэлефонах, таму што як бы мы не казалі, што дэвайсы дрэнна, але ўсё, што я пакуль вось я размаўляю, гэта спонсар маіх свабоднага часу, гэта вельмі зачастую, таму што дзеці сядзяць і заліпаюць у тэлефонах. Вось. Ну, як ёсць, чымсьці заўсёды ахвяраваць, як яна калісьці казала, сёння будзеш паспяваць, там праселі дзеці ў тэлефонах, значыцца, там наступны дзень я ўжо беру адпачынак ад валянтэрства, ад усяго, мы там едзем у бібліятэку, мы едзем на пляцоўку, потым наступны дзень яны ўжо ізноў заліпаюць у тэлефонах, а гэта значыцца, я буду ўжо сядзець рэдагаваць Ласкатуху гэты дзень. Як ёсць, як дзесьці спраўляюся, дзесьці не. Але дзякую вам таксама, таму што, ну, я не ведаю, я б не вывезла без вас, без усіх астатніх дзяўчын, вы моя падтрымка. Нават перад запісам гэтай гутаркі пачаліся з маіх піздастраданій, вось, якія там былі не пад запіс, прабачце, не ўсё магу сказаць. І таму вось, як бы я адчуваю, гэта мой рэтрыт, гэта маё... І праграма класная, усім раю, подписывайтесь, калі вам бяспечна. Распавядзі трошкі болей, вот, што была сама праграма, как бы, з чым, как бы, які быў входной порог на гэтую праграму, як бы, каго запрашалі на яе, з чым ты сама падавалася, і як бы, ну, вот, трошечкі пра саму праграму. Ну так, каб не так абстрактна. Ну, карацей, быў набор, вось я пачала з того, што з цэнтра новых ідэй, але зараз яна прызнана экстрэмісцкай арганізацыяй, таму так, акуратна. Яны, хто не хацеў, не публічылі, то бок там можна падавацца, і ваша імя, ну, не будзе публічнае, калі вы там не жадаеце. Набіралі жаночыя праекты. Ну, там жаночыя праекты не абавязкова для жанчын, гэта можа быць праект, які вядзецца жанчынай. Карацей, набіралі жанчын. Я не ведаю, які быў іх парог, я просто напісала пра нашы ласкатухі, даслала... Яначка, табе трэба ісці? Я вымалю яшчэ 5 хвілін. Давайте. Добра, я пастараюся вельмі хуценька і гэта і скончым.
Так, вось мяне ўзялі туды з ласкатухамі, я мне без асліплівай надзеі, ну, карацей, взялі, і з лістапада, вось мінулага года у нас былі онлайн-заняткі, мы сустракаліся там раз на тыдзень, калісьці раз на 2 тыдні, і былі розныя. Напрыклад, прыходзілі па паблік спікінг, была нейкая спікерка нас вучыла, хтосьці вучыў, як у LinkedIn працаваць, хтосьці вучыў, як у Ютубе выкладаць, прадвігаць, прасоўваць свой праект. Былі псіхалагічныя сесіі, ну, любыя, которые могуць падыходзіць па advanced visibility, пра прасоўванне, брэндінг і прамоўт сябе. Вось. І вось у Стокгольме уже быў такі офлайн сустрэча, нас запрасілі, за нас плацілі, вось. І там таксама былі вельмі падобныя заняткі, былі сесіі, ўсё направлена, накіравана са спецыялісткамі пра брэндінг, public speaking, role models, вадзілі всякія і пра палітыку, як адвокасі рабіць, вось такое было. А ў Варшаве у нас адзін дзень быў таксама, нас вельмі класна Валентина Чекан, просто багіня public speaking, якая робіць TEDx у Варшаве, вучыла нас, глядзела нашыя спічы, вучыла, як выступаць. І яшчэ ў нас была вельмі крутая сесія з Марынай Ментусавай. Я вось познакомілася з Марынай, якая ж яна клёвая. Я, конечно, яе любіла і па соцсетках, а вось яна там распавядала, у яе такая была, ну, вебінар, я не самазванка. Яна казала, мне 3 разы хацелася заплакаць. Это было вось, я зразумела, у чым моя праблема, сіндром самазванкі, праз дзяцінства, адкуль ўсё ідзе. Ну, карацей, вось такія рэчы, і ну, вельмі натхняе, вельмі вот этот нетворкінг, вельмі шмат дзяўчын закалабіліся, хтосьці там нават у нашым стендапе там уже знайшоў, там да мяне падходзіў, хтосьці інтэрв'ю ўзяў, хтосьці знакоміўся, там казаў, ну, вельмі крута, раю, гэта праграма, яна дае і практычныя навыкі, і ўвогуле сам вось натхненне, веру ў сябе і нетворкінг. Супер, гучыць вельмі Гучыць крута. круто, да, да. Да, таму ўсім раю падавацца. Леся Руднік проста ачмурэнная, камандна, тая, якая арганізоўвала, дзяўчыны-арганізатаркі ачмурэнныя, і якасць на вышэйшым узроўні, тое, чаго не хапае часам для бачнасці нашых дзяўчын. Таму на гэтай аптымістычнай ноце, я ведаю, што я не трэба бегці, мне таксама ўжо хутка новы мітынг. Дзякуй, дзяўчыны, што сабраліся, трэба сустракацца часцей. Дзякуй, сябры, хто паглядзеў, можаце пытанні, каментары, любім усіх, падабайкі, падтрымлівайце. Пакуль. До Бывайце. новых сустрэч.